Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добры вечар. Вітаю цябе, Сержук. Добры вечар, Прыемна Іван. цябе бачыць. Ты вось То нават ўзаемна. сёння па-летняму. Конечно, всё летенько Рызыковы ты прайшло. хлопец. Ну, всё лето прайшло, значит, трэба ўжо па-летняму і не пужаць на дворе. Таму што ўсе людзі нават падаставалі свае зімнюю Зімнюю вопратку, вопратку, паразнашваць. Парасоны. Так. Я прапаную пачаць з навін. А Тое, аб потым чым ужо пісалі. скажам, што ў нас сёння будзе. А потым уже да надвор'я. Ну. Сёння горад пачаў адзначаць свой дзень нараджэння. Гулянні будуць працягвацца 3 дні. У выхадныя з хаты лепш не выходзіць без парасона. Выходзіць трэба, але без парасона, не забываць яго. Конечно. Белгідраметэацэнтр папярэджвае віцяблян, таму што дажджу не пазбегнуць. Ну вось наступная навіна з Сенненскага раёна: як паведамляе Вітвесці бай, мясцовыя медыкі перасядуць са звычайных ровараў на электра. Новыя сродкі перамяшчэння павінны палегчыць працу і своечасова аказаць дапамогу вяскоўцам. Вось, Сяржук, я бачу, як гараць твае вочы. Ты, напэўна, заўсёды марыў аб такім ровары, каб Ну. круціць педалі і не худнець. Вось пракаментуй, калі ласка. Ну, каб схуднець, конечно, было б добра. Але так, ровар вельмі цікавая штука, і электраровар таксама, але я не хачу быць медыкам, але гэта вельмі ж зрабілі такую штуку, таму што, ну, гэта ж павялічвае хуткасць, каб маглі прыехаць на выклік. Таму поспехаў, поспехаў. Но ў Віцебску супрацоўнікі МНС правялі незвычайны урок для дзяцей. Урок праходзіў на вадзе. Дзецям наглядна патлумачылі правілы паводзінаў каля вадаёма і ў вадзе. Хлопцы даведаліся, як дзейнічаць, калі побач тоне чалавек. Ну а на манекене падэманстравалі, як аказаць дапамогу пацярпеламу. Вось ты зараз на што звярнуў увагу? Калі Як і наш рэжысёр. Вось гэтая крутая лодка, Так. таму што з яе можна рыбачыць. Так. Ну вось, добра, наступная навіна са злёту рыбаловаў. Ён прайшоў у Браслаўскім раёне, і там на возеры Труста злавілі рэкорднага сазана вагай Ох, які 17 прыгажун. кілаграмаў 800 грамаў. Герой на фатаграфіі — Андрэй Дзяміду са Слуцка. Круто. Вось зараз мы Гэта пашанцавала чалавеку, трафей дык трафей. Вось зараз мы ледзь не залішыліся без рэжысёра, таму што ён ужо А ён мог зараз просто сысці так з апаратнай і паехаць вось туды, на на Труста. гэтае возера. Але не сёння, але не сёння, таму што сёння ў нас вельмі цікавая размова, і я думаю, што ўсе ў нашым горадзе ведаюць, што гэты год юбілейны, можна сказаць, 130 год з дня нараджэння нашага, я лічу, што самага славутага земляка Марка Шагала. Таму сённяшні наш вечар прысвечаны непасрэдна яму і не толькі. Таму, я думаю, не будзем ужо Не так, будзем. цягнуць. Прамы эфір, тэлеканал «Віцебск», мы пачынаем. Яшчэ раз добры вечар, шаноўныя тэлегледачы, і мы нагадваем, што сёння наша размова прысвечана творчасці і жыццю Марка Шагала. І ў нас у студыі, я думаю, вельмі вядомы чалавек у горадзе, вельмі вядомы апошнія гады дакладна, гэта Віктор Барысенкаў, фотамастак, краязнаўца, але ж працуе ён тэхнікам-канструктарам на паліграфічным камбінаце. То бок фотамастацтва — гэта не асноўная праца. Віктор, добры вечар. Добрый вечер. І давайте адразу, можа, з гэтага і пачнем, таму што мы ўжо з вами паразмаўлялі яшчэ да пачатку эфіра, так, нашага, але нашы людзі не ведаюць, вось як так атрымалася. Такі знакаміты ўжо фотамастак, я думаю, што ўсе ведаюць такія творы яго, так, фантомы вы іх называеце, калі у сучаснай рэаліі, у сучасны Віцебск трапляюць аб'екты з даўніны, так, якія існавалі раней у нашым горадзе. Напрыклад, вось гэта, Віктор, у нас Это большая синагога. Ага, гэта вялікая сінагога На улице Суворова она находилась когда-то. Раней Афіцэрская, так? Да. Ну, як так атрымалася, што тэхнік, канструктар, і з чаго ўсё пачалося, як вас так правяло да такіх шэдэўраў, што мы зараз можам назіраць, які ж быў горад, і прычым нават няма адрозненняў, здаецца, ну, вось так яно і зараз ёсць? Ну, интерес к этому возник давно. И вот именно к таким работам я подошел постепенно. Ну, интересовался старым Витебском, интересовался храмами старого Витебска. И вначале были просто пары работ. Было, стало, Вчера, сегодня. Это такой тренд современного интернета. Наверное, в каждом городе кто-то из энтузиастов занимается этой темой, когда находятся какие-то ракурсы и сравниваются старая фотография с современной. А потом захотелось сделать совмещение этих двух фотографий, вырезать со старой фотографии какое-то здание примечательное. Некий объект. Да, и поставить в современный ракурс, вот в современный вид. И получился очень интересный эффект. Вот эффект перемещения во времени. Мы как бы сталкиваем Вось у нас два зараз тэлегледачы ўжо назіраюць. Да, вот здесь вот вокзал мы видим. Ну, это ён просто Но расфарбаваны, так? Это, да, это фотография старинная. Вот здесь мы видим гостиницу Брози, слева мы видим часовню. Это калі стаіць спінай да ратушы. Да. Это вуліца Это Попутна, Спасская так? церковь, Спасская улица бывшая. Ну, здесь проекция Это приехал император. Николай II, да, в 15 году приехал в Витебск. Это улица Смоленская, мы видим костел Святого Ну, Антония. Улица Ленина сучасная, так, Да. костел Святого Антония. Это Богоявленская церковь или Симеоновская, на берегу Двины стояла. Опять гостиница Музей, Брози. это Кастрычніцкі мост, Да, и там які мы зараз вядзе на написано плошчу Розенфельд, Свабоды. Там была его лавка. Вот, опять мы видим раскрашенную фотографию. Это Пачатак вуліцы Калініна это, да, сучаснай. Это синагога хоральная. Галоўная, которая в горадзе Да, была, так? вот Двина тоже старая фотография, но раскрашенная. Вось у нас яшчэ потым будуць фотаздымачкі. А, Віктор, адкажыце, калі ласка, вось пра вас жа даведаліся праз інтэрнэт. Усё пачалося адтуль. Вы выкладалі свае фотаздымкі, свае першыя спробы, так? І гэта спадабалася інтэрнэт-суполкам, і ўсё стала гэта нейкім ужо нейкай працай, можна так сказаць. Ну да. Ужо колькі выстаў было, Уже не адна ж нават выстава так. была. Да. И, кстати, первая выставка произошла с легкой руки Людмилы Владимировны Хмельницкой во дворике Дома-музея Марка Шагала. Это было в 2014 году. Выставка «Витебск, который мы утратили». И я понял, как народ, в общем-то, с каким интересом он воспринял это, как все подходили, спрашивали, интересовались. В общем-то, я понял, что это очень интересует людей. Действительно, Витебск, который мы утратили. Многие из нас не знают его. Ну вось, глядзіце, мы сёння казалі, што у нас будзе пра Шагала, таму што зараз у арт-цэнтры Марка Шагала, так, праходзіць ваша выстава да 130-годдзя Марка Шагала, і у вас ужо новыя працы, гэта карціны Марка Шагала, ну вось, напрыклад, адна з іх, якая зноў-такі пісана, калі можна так сказаць, так, адаптавана да сучасных рэалій. Зараз можна назіраць яго знакаміты гэты сіні дамок, і мы бачым, што там на заднім фоне гэта ратуша, так, Успенскі Ратуша, сабор, бо гэта Воскресенская Віцьба, церковь, гэта да, парк Фрунзе да. сучасны. Вось скажыце мне, глядзіце, вось што ў нас тут, вось мы зараз глядзім уже больш просто, каб паказаць, да, гэта Да. вось вуліца. Это торговая площадь, картина называется. Улица Но Ленина да, мы сучасная. видим там костел Святого Антония, боковой фасад. Вось скажыце, як шукалі гэтыя ракурсы, адкуль Шагал гэты пісаў карціны з гэтай далягляды? Гэта ж складана трапіць непасрэдна Да. вось у гэтую прастору, перспектыву. Да, я понял. Ну, выставка называется «Как долго мой город, как давно мой город, любимый, я не видел тебя». Это фраза из обращения Марка Шагала городу Витебску. Это калі падчас вайны, так? Да. Ну, вот найти вот эти ракурсы картин Марка Шагала, вообще-то сами по себе ракурсы это не так сложно. Просто надо знать эти места, знать работы Марка Шагала и, в общем-то, это дело техники найти. Но вписать саму работу в современный ландшафт, это, в общем-то, не так-то и просто. Дело в том, что это же ведь не фотография, это работа живописная, и тем более работа живописная такого художника, как Марк Шагал, который все это вот переломлял через свою призму своего видения Витебска. Но, тем не менее, Шагал очень точен в передаче архитектурных памятников. И поэтому какие-то соотношения объемов башен, ратуша, костел Антония, Воскресенская церковь очень можно легко найти именно эту точку, где стоял художник. И при этом испытать какое-то такое очень даже такое странное чувство, что вот ты находишься там, где стоял Марк Шагал когда-то. Вот. Но Места, І ўбачыць яго, Да. магчыма, такім жа, так? Як бачыў свой час Ну, Шагал. при том, что Витебск ведь очень изменился. Особенно некоторые места, это вот, значит, там, где он, вот синий дом, серый дом тоже, вот покажите телезрителям. Ага, вот. А, вось. Это примерно то же Шэры место. дамок яшчэ таксама. Это Никольская Дзесьці побач там была. набережная. Улица Никольская набережная, которая проходила в нынешнем парке Фрунзе. Это она как бы окаймляла вот холм Кстовский, где находится КДЦ, вот с юга и в направлении севера. Те, кто любит Витебск, гулять по Витебску в парке, наверное, знают вот эту вот дорожку, где уже разбит асфальт и где кое-где просвечиваются вот эти вот булыжники, может быть, даже старая булыжная мостовая. Вот излюбленные места художника, где вот он сделал несколько своих вот картин, написал именно в том месте. Но находясь сейчас там, ну, просто поражаешься тому, как Витебск изменился. То есть там был когда-то жилой район, там стояли маленькие домики, там кипела жизнь. Сейчас там все заросло деревьями настолько, что снять вот современный ландшафт пришлось только вот весной, когда нет еще этой листвы. Иначе вот сейчас, например, мы бы ничего там не увидели, это был бы сплошной парк. А так сквозь деревья просвечивались вот башни ратуши. И, конечно, хотелось выбрать работы не только известные Марка Шагала, которые знает весь мир сегодня, которые растиражированы в тысячах репродукций, но при этом и найти места Витебска, которые тоже бы узнали люди, наши витебляне. То есть какие-то присутствовали в этих работах какие-то фрагменты узнаваемые, как, например, вот в «Синем доме», например, вот эта лестница, чтобы Мгм. Люди сразу поняли, в Такая каком месте вядзе это. Наверх, так. Да. Але я вось гляжу зараз на вось гэтую працу. Я думаю, што для вас гэта было вельмі складана, таму што, напрыклад, гэтай царквы ж ужо няма. Это Так? На што, Ильинская на церковь. што арыентавацца складана. Гэта Ільінская царква, так, у раёне Задзвіння Да. туды. Кстати, эта работа называется «Над Витебском». Причем она существует в нескольких вариантах. То есть Марк Шагал повторял эту работу неоднократно. Настолько вот удачный образ был вот этого вот старика еврея, который как бы парит над городом. Деревянный храм. Художник снимал комнату недалеко от Ильинской церкви, и сохранились в его книжке «Моя жизнь» и в воспоминаниях Беллы Шагал «Горящие огни» сохранились фрагменты, они описали этот момент, как он снимал эту комнату, и как Белла даже однажды залазила в окно к художнику. Вот, вы помните, да, этот Ёсць момент такі в книжке? эпізод, так. Вот. Так что место вообще-то очень легко нашлось. И тоже, когда я, в общем-то, там выбирал этот правильный ракурс, стоял там уже другой дом. Естественно, тот дом не сохранился. Это дом жандарма, вот, на квартире которой жил художник. Там лаяла собака злая, и хозяева, наверное, ходили, поглядывали на меня очень так подозрительно, что я там так кручусь, делаю. Вот. Ну, в общем-то, в общем, ракурс узнаваемый очень легко нашелся. А вось гэта праўда, што вам для адной нават з работ патрэбілася некалькі разоў прыходзіць, каб злавіць закат, так? Да. Закат гэта быў. Да, это своеобразная иллюстрация тоже к «Горящим огням» Беллы Шагал, где она писала, что она с Марком сидела на самом краю обрыва, над Двиной, недалеко от моста, на скамейке, и как раз в этот момент перед ними вот Задвинье окрашивалось в лучах заходящего солнца. Огненный шар был, краснел и окрашивал кресты храмов, которые были в Задвинье. В общем-то, очень поэтично описано. Вот вообще Белла Шагал вообще пишет, написала эту книгу как, в общем, профессиональный писатель, настолько образно. Так. Ну, я хочу сказать, что гэта як проза, але яна паэтычная вельмі. Очень поэтическая, да. Но и писала она, в общем-то, передавала вот фразы, вот разговоры простых людей очень просто, очень прекрасно. Вот. И поэтому вот пришлось, конечно, несколько раз туда приезжать, чтобы найти именно состояние вот этого вот заката, чтобы это солнце садилось точно Ну, і так же в настрой, наши і дни. Настрой, так. Да, чтобы там появился храм, чтобы тоже его кресты освещались вот заходящим солнцем, чтобы мы почувствовали вот маленький этот кусочек этого старого Витебска, вот эта вот Богоявленская церковь, которую я вписал. Но сейчас, естественно, ее нету, на ее месте стоят другие постройки, это многоэтажки там сейчас размещены. Но мне кажется, это одна из таких наиболее удачных работ у меня. Ну вось мне цікава, глядзіце, гэта брама, так, гэта брама на габрэйскія могілкі. Мне вось просто цікава, таму што гэтыя вароты я ведаю, таму што я жыву побач, і мне цікава, ці ведаюць гэтыя людзі, дзе яны жывуць, дзе яны жывуць, так? Здесь получилась очень контрастная Як, такая проекция. Як адшукалі гэтае месца? Ну, в общем-то, вот с этой проекции вот возникали вопросы. Потому что прямых свидетельств, что Непосредственно там. Да, что вот кладбище еврейское, о котором пишет Марк Шагал в своей книжке «Моя жизнь», что именно, это именно то кладбище. И у некоторых специалистов возникали какие-то сомнения и вопросы по этому поводу. Но дело в том, что параллельно вот с работой Шагала, с картиной Шагала, существует фотография, именно полностью повторяющая вот эту картину. Фотография начала века, начала 20 века. И на обороте этой фотографии указано, что это вторая часть Витебска. А вторая часть Витебска, как мы знаем, Мы просто покажем, как было зразумела, находилась что тут, справа гэта мост Блохина. Южнее Витьбы и восточнее Двины. Вот эта вся часть, это вторая часть. А во второй части других кладбищ не было. И вот вы видите вот сейчас тоже вот проекцию «Еврейское кладбище». Это, конечно, здесь стоит сказать несколько слов о том, что Марк Шагал в своей книге «Моя жизнь» посвятил своим родителям и теме кладбища очень пронзительные, самые такие пронзительные слова Так, вельмі, книги, вельмі кранальныя. Читая которые, оно просто ком к горлу подступает. Вот. Поэтому я никак не мог пройти мимо этого. И когда я нашел это место, оно сейчас, конечно, выглядит ужасно. И я задаюсь вопросом, ну почему не могут никак благоустроить это место? Там рядом находится какой-то склад керамической плитки, какая-то Ну, хотя б техника. Нейкі памятны знак Ну, поставить. ну Так? хотя бы благоустроить как-то. Мгм. Ну даже если не знак, хотя бы газон сделать, посадить деревья, благоустроить это место. Ведь Я там, думаю, што зараз ўжо і пачуюць гэта ну, это нужно было і нешта сделать. Пачне рухацца. Вось, дарэчы, мне цікава, Віктор, а вы хацелі б, каб вашы вось гэты, як вы самі называеце, фантомы, так? Ага, каб вашы фантомы сталі жывымі, і калі гэта так, я думаю, што гэта так, то якія вось гэты помнікі, якія забудовы вы лічыце, перш-наперш трэба ўсталяваць і ажывіць іх? Вы знаете, это фантомы, конечно, но я их называю проекциями. А проекция, само слово, произошло от латинского слова проекцио, что в переводе означает бросание вперед. То есть это символическое вообще Вот у нас название, здымкі зноў пайшлі. Символический перевод. Это Двинский мост. Мы тоже видим мост очень Там, вообще. дзе сустракаліся, Да, да, да. Бэла з Маркам. Вот как раз костел Костел Святого Антония. Антония рядом с Воскресенской церковью. Здесь школа живописи Пена, где Ну, гэта учился. сіні дом, калі, Да, калі можна да. так казаць, у нас дагэтуль его так называюць. Успенский собор, тоже фрагмент старого Витебского. Он же, и мы видим еще здесь рядом гостиницу Брози, Мгм. Тоже памятное здание. Это женская Жаночая Мариинская учебня. гимназия, которая Мгм. Находилась напротив четырехклассного училища. Это Алексеевская гимназия, где училась Белла Шагал. Это як з Кіровского моста ісці на вулицю Замковую, Да. зараз сучасную, з правого Николаевский боку. Кафедральный собор. Это Юрьева горка, Георгиевская церковь. Марк Шагал там ходил на этюды. Гостиница Брози. Ну ось, Віктор, ну ось зараз глядзяць, Это мы просто немецкая церковь. Черная Так, гэта, Троица, гэта на Троицкая церковь. Пескаватыках, так? Да. Ну вось і думаю, што И вот синагога. Варта схадзіць і паглядзець больш грунтоўна. Да. Так, там яшчэ, акрамя выставы, ёсць яшчэ і прэзентацыі ў арт цэнтр Марка Шагала. Ну, у нас часу не так шмат. Хочацца вельмі запытацца, гэта Віцебск і карціны. Які праект будзе наступным? Ці ёсць яшчэ куды рухацца? Таму ж, ну, я думаю, што даволі абмежавана, так? І звестак не так шмат. Наконт тых жа архітэктурных збудаванняў, фотаздымкаў ці там пешкі, да, нейкія акварэлі. Так шмат. Куды будзеце рухацца далей? Ну, вы знаете, я еще как бы не закончил вот свою задумку сделать все храмы Витебска, вот такие проекты. Осталось несколько. Вот я хочу закончить полностью все храмы Витебска сделать. Ну и такой вот тоже, как бы уже который я начал свой проект, это я раскрашиваю вот старые фотографии. Правда, здесь раскраска идет не просто фотография берется, иногда приходится монтировать, нескольких фотографий сделать одну, сделать в цвете, приблизить старый Витебск, как можно более реально сделать его, чтобы мы почувствовали какую-то вот атмосферу старого Витебска, почувствовали его даже музыку, его звуки, его запахи. Вот. Поэтому в этом отношении я еще хочу сделать вот такие раскрашенные фотографии. Здесь еще есть Ну, каб яшчэ большие і возможности. Гукі, і пахі былі, гэта ўжо такі, у нас шмат зараз вядзецца размову, так, і вось Дзяніс Юрчак, калі прыходзіць на што віртуальныя 3D экскурсіі па старажытным Віцебску зрабіць, гэта будзе ўжо, Іван, я думаю, гэта не тое, што 3D, гэта 5D ці 7D, калі яшчэ і Ну, пахі, ты не і хвалюйся, гукі. Сяржук, я на сваім стагоддзі гэта побачыў. А вось дазвольце, я яшчэ запытаюся, вось новы праект які-небудзь, ці вось вы кажаце, хаціце аднавіць храмы вось так у праекцыях. Вам для гэтага што патрэбна? Толькі час ці нейкія гістарычныя звесткі? Таму што я разумею, вы заўсёды знаходзіцеся ў стане вывучэння гісторыі, у стане Так, таму што я думаю, Віктор ужо такі выбітны у нас краязнаўца Вы ведаеце таго, чаго ўжо няма. Ну да, приходится изучать, конечно, литературу, читаю все, что написано и о храмах, и о Старом Витебске. Использую, естественно, все доступные фотографии, которые только есть, старые дореволюционные открытки. И если даже храм не сохранился, но сохранилось описание, то я считаю, что все равно нужно что-то сделать для того, чтобы нам представить этот храм, хотя бы в том виде, в каком он мог выглядеть. Несколько храмов есть в Витебске, фотографии которых не сохранилось до наших дней. Поэтому я даже и такие храмы пытаюсь реконструировать, сделать виртуальными их. Ну и насчет вашего вопроса, что можно восстановить, что это проекция и что вот мы бросаем вперед. Ну, я думаю, что то, что уже работа уже какая-то выполнена в этом отношении. Ведутся разговоры о восстановлении костела Святого Антония. Я думаю, я надеюсь, я верю в то, что он все-таки будет восстановлен рано или поздно. Велись когда-то разговоры о Николаевском Николаевский соборе. Я собор. думаю, что это тоже вопрос возникнет рано или поздно. Если мы хотим сделать Витебск действительно красивым городом, с нормальным европейским историческим центром, я думаю, что имеет шансы восстановления Спасская церковь. То место, где она когда-то стояла, сейчас там ничего нету, пустырь. И, насколько я знаю, зарегистрирован приход Спасской церкви. Может быть, и она появится когда-нибудь со временем. Ну, Віктор, дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас, знайшлі час. І я ўпэўнены, што, як кажуць, думкі матэрыяльныя, а тут ужо не той, што думкі ўжо ёсць, як яно было, і ўсё гэта мы зможам аднавіць разам у нашым горадзе, ён будзе яшчэ больш прыгажэйшы і просто будзе не той, што радаваць вока, і слых, і пахі, і ўсё адразу. Дзякуй вам вялікі. Плёну вашай працы, творчасці, здароўя, самае галоўнае. Але заставайцеся з намі, таму што наперадзе у нас сёння яшчэ вечар і 2 дні наперадзе святкаванне Дня горада. Таму давайте паглядзім у афішы, што ж будзе адбывацца. Бисквитный рулет «Мамита» и пирожные «Сноу Макс» с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. 24 июня в городе Витебске состоится второй пленэр городского ленд-арт «Северный ветер», который традиционно пройдет в городском парке имени Фрунзе. Ленд-арт – это симбиоз погоды, природы и визуального искусства. А художник, работающий в этом стиле, демонстрирует уникальный взгляд на обыденные вещи, показывает зрителю красоту окружающего мира, которая зачастую остается незамеченной. Оставшись наедине с природой, художник взаимодействует с окружающей средой, не имея в своем распоряжении ничего, кроме природных материалов. Начало в 10:00. Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей от 3 лет «Яшчэ раз про чырвоную шапочку». Добрые кукольники решают прогнать страшного волка из всем известной сказки. Но сам гость программы вряд ли на это согласится. И зрителям предстоит защитить бабушку и Красную Шапочку от расшалившегося серого волка. Начало спектакля в 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Коласа представляет музыкальную сказку для детей и их родителей «Доктор Айболит». Известная история доброго доктора Айболита ожила на колосовской сцене в веселом музыкальном спектакле с компьютерным экраном, элементами игры и невероятными приключениями. Начало спектакля в 12:00. Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку советской винтажной игрушки «Детство в наследство». В экспозицию вошли куклы, игрушки, игры и предметы быта советского периода. Выставка будет интересна не только детям, но и взрослым, которым представится возможность вспомнить свое детство. Во время действия выставки будут проводиться мастер-классы, интерактивные занятия и экскурсии. Выставка работает с 10:00. Золотое кольцо Витебска Двина представляет новую встречу литературного клуба «Литкофейник» «Отражение». Гостей ждет знакомство с современной литературой, живое общение с поэтами и писателями-современниками. В программе вечера хорошая современная поэзия и проза, юмор, живая музыка, новые знакомства, непринужденное общение за чашечкой кофе, творческие сюрпризы и многое другое. Начало в 16:00. 25 июня Краеведческий музей представляет выставку графики и скульптуры «Зюзя, Жевжик и другие герои белорусских сказок, мифов и легенд». Белорусский скульптор Антон Шипец и художник Валерий Слаук представят 13 скульптур и графических изображений мифологических персонажей, дополненных богатым медиарядом, включающим приложение виртуальной реальности с персонажами белорусской мифологии с использованием VR-гарнитуры Oculus Rift, анимационные и видеоролики о персонажах белорусских сказок и легенд, а также тематическую литературу. Выставка открыта с 10:00. В рамках празднования Дня города на площади Победы пройдет День молодежи. Посетителей ждет множество разнообразных мероприятий: конкурсный велопробег, республиканский конкурс «Огонь танца», выставка автомобилей «Автовитебск», а также фотозона, лазертаг, конкурс диджеев и многое другое. Начало в 12:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на традиционный фестиваль литературы и музыки «Бородулинки». В программе занятия курсов «Мова на ново», интерактивная экскурсия ушедшего Рыгора Бородулина, лекция выступления писателя Альгерда Бахаревича, поэзия Юлии Тимофеевой, а также концерт, кинопоказ, мастер-класс по традиционным танцам, фотозона и многое другое. Начало в 12:00. Ну вось гэта была афіша на ўсе святочныя выходныя, но каб весялей і смачней было хадзіць на розныя мерапрыемствы, захапіце з сабой бісквітныя рулеты маміта і пірожныя Сноумакс ад кандытарскай фабрыкі Віцьба. Яны абавязкова спадабаюцца дарослым і дзецям. Паспрабуйце, і вашы выходныя напоўняцца новым густам. А ў нас з'явілася новая госця, але тэма застаецца. Тэма тая ж самая. Я думаю, нічога што не мяняецца. Тыя, хто ведае хоць крыху пра Марка Шагала, ведаюць і Людмілу Владимировну Хмяльніцкую. Так? І добра ведаюць. Людміла Хмяльніцкая, старшыня апякунскага савета музея Марка Шагала. Добрый вечар, Людмила Добрый Владимировна. вечер. Ну і адразу, калі у нас ужо так пайшло, мы зараз размаўлялі, вы бачылі ўсё гэта, так, пра карціны Марка Шагала, можна сказаць, пра карціны Марка Шагала ў творчасці, у своеасаблівай творчасці Віктара Барысенкава. Дык вось, наколькі важна на сённяшні дзень аднавіць Віцебск, ну вось хаця б часоў Марка Шагала? Вы ведаеце, я думаю, што тая праца, якой займаецца Віктар Барысенко, яна вельмі важная ўжо нават у той форме, якой яна існуе. Пусть, няхай гэта будзе папяровы варыянт пакуль, але гэта вельмі істотная рэч, таму што ў той жа біяграфіі Марка Шагала існуе такая акалічнасць, як вельмі недакладнае ўспрыняцце Віцебска. Мастак, які мае сусветную вядомасць, якога ведаюць усе, ну, там могуць любіць, могуць не любіць, але ведаюць большасць людзей, не пабаюся гэтага слова на нашай планеце. Віцебск успрымаюць у большасці, той же большасці, як вёску проста, глухую такую, якая там з драўлянымі плотамі, там, ну, ёсць рака, ёсць мост, ёсць нейкія там будынкі. І на вялікі жаль, гэта такое памылковае меркаванне, яно існуе вельмі трывала. Існуе з тых часоў, як Шагал яшчэ быў жывы, і ўжо столькі гадоў прайшло пасля смерці. І больш таго, на вялікі жаль, мастацтвазнаўцы, якія пішуць творы, апісанні біяграфіі, апісанні творчасці Шагала, як толькі яны тычацца тым ці іншым чынам Віцебска, то адразу ідуць памылкі. Я вось нават узяла просто такі Давайте зачитаем. Такі факт, які мне вельмі абурае саму. Гэта буду цытаваць з кнігі «Марк Шагал. Ранні перыяд творчасці», кніжка, якая выйшла там не на пачатку 20 стагоддзя, ў 1996 годзе. Не так Гэта давно. Не так давно. І напісалі яе два знакамітыя мастацтвазнаўцы сусветнай вядомасцю: Михаил Юрьевич Герман з Санкт-Петербурга і Сильви Форестье. Яна, на жаль, ужо прыйшла з жыцця, але ў свой час яна была дырэктарам музея Марка Шагала у Ніцы. Дык вось, калі яны апісваюць Віцебск, прычым не столькі Віцебск Шагала праз яго працы, а Віцебскі як такі, то пішуць наступнае, цытую на мове арыгінала. «Витебск конца XIX века – это маленький белорусский городок, расположенный у места впадения в западную Двину речки Витьбы. Несмотря на появление железной дороги, вокзала, мелких промышленных предприятий речного порта, город сохраняет еще черты сельского поселения. Хотя многочисленные церкви придают ему более или менее городской вид, дома в нем в основном деревянные, а улицы, зимой покрывающиеся льдом, весной затопляются потоками воды и не знают мостовых». Ой, як Вось такое уяўленне, разумееце? Цікава, Шагал абураўся, калі вось такое чуў, што Ну, у Віцебск гэта такой 1996 годзе Шагал не мог Ну так, абурацца, не, потому не, что ён уже не жыў. Ну, не, Ну, гэта ён мог гэта чуць ад каго-небудзь гэта яшчэ зразумела, так, ён мог раней. просто гэта чуць, калі Ну, я не магу вам сказаць. Ну, конечно, абураўся. На той момант, зразумела, ўжо я 11 год як упэўнена, што прайшло. ён не кантактаваў з усімі тымі людзьмі, якія гэтыя рэчы пісалі, па-першае. А па-другое, ён не ўсё чытаў. І ў гэтым ён сам прызнаваўся. Але, ведаеце, калі б гэтыя вось два шаноўныя даследчыкі, нават не прыязджаючы ў Віцебск, хоць Сільві Форестье ўсё ж прыехала ў Віцебск, і трэба аддаць ёй належнае. А вось Юры Герман яшчэ не з Петербурга. Яна з Францыі прыехала, а ён з Петербурга Так яшчэ мы не шчыра меў часу. запрашаем. Дык А пасля вось, таго, як яна пабывала тут, яна не змяніла сваю Ну, конечно, сваю гледжанне? змяніла і была вельмі ўражана, і была вельмі проста здзіўлена Што тут ўсім ёсць тым, жыццё нават, так? Ну, тут просто нават не пра жыццё ідзе размова, а пра тое, што тут ёсць памяць пра Шагала, што тут ёсць месцы, звязаныя з Шагалам, што тут ёсць шэраг мерапрыемстваў з гэтым усім звязаны. Яна была удзельнікам шагалаўскіх чытанняў. Вось у мяне адразу аж не магу спакойна сесть на наступнае пытанне. Што у нас ёсць памяць пра Шагала, вы сказалі зараз, так. Ось як вам падаецца, ці выкарыстоўваем мы напоўніцу увогуле імя Шагала і тое, што з ім звязана ў Віцебску? Таму што, скажем так, у размове з некаторымі замежнікамі, у прыватнай размове, так, непасрэдна са мной, казалі, што, разумееце, вось бренд Беларусь, а вось бренд Шагал. І што вы яго не выкарыстоўваеце так, як можна было б, таму што, ну, калі там у той жа Францыі там ён ступіў, там амаль што ўжо помнік, да, і гэта ўжо мекка турыстычны, то ў нас все роўна вось нешта, здаецца, не так мы яго выкарыстоўваем, як маглі б. Ці пагадзіцеся вы з гэтым? Ну, ці конечно, я пагаджуся з вами. Не пагаджуся толькі з тым, што ў Францыі на кожным кроку помнік Шагала. Там іх увогуле няма. Гэта ў Віцебску на кожным кроку помнік Шагала, але, як ні дзіўна, мы не выкарыстоўваем памяць так, як маглі б выкарыстоўваць на карысць горада і на карысць сваёй краіны. Ну, перш за ўсё, з майго пункту гледжання, трэба зрабіць проста укладанне сродкаў, можа быць, гэта нават і не з гарадскога бюджэту, і не з абласнога бюджэта, а з бюджэту краіны, з рэспубліканскага бюджэту у рэканструкцыю, па-першае, арт-цэнтра Марка Шагала, рэканструкцыю, будоўлю такой сапраўднай сучаснай вельмі выставачнай залы, там, дзе можна было прымаць выставы Марка Шагала, якія ўжо былі, хоць і былі ў Віцебску, але іх бы магло б быць значна больш. Я просто, да прыкладу, магу прывесці вельмі выразны такі прыклад, які на вачах. Гэта стан з такой же самай аналагічнай сітуацыі з Маркам Роткам у Даўгаўпілсе. Калі туды былі ўкладзены ў рэканструкцыю арт-цэнтра Ротка былі ўкладзены вельмі вялікія грошы. Праўда, там дапамагалі гранты Еўрапейскага Саюза, гэта было латышам прасцей гэта зрабіць. Але калі там зрабілі сапраўды еўрапейскага мирового сусветнага класу гэтую выставачную залу, то ўжо ў першы год наведвальнікаў там было 100 тысяч, а жыхароў у Даўгаўпілсе 200 тысяч. Як вы лічыце, гэта звязана з тым, што там шмат мультымедыйных, ну, таму што я там быў у гэтым музеі і вось што мне спадабалася, што там нават і можа і не патрэбны экскурсавод, так, і можна якусь не ведаю нават як можна заліпнуць просто, калі вось гэтыя фільмы пра Марка Ротка, калі ты бачыш, як ён гэтыя карціны пісаў, да, і ты пачынаеш зноў-такі разумець увесь гэты жывапіс. І ты можаш спакойна ў гэтым пакоі, ніхто табе не перашкаджае паглядзець нават гадзінны фільм пра творчасць Марка Роткі. Ну, гэта цудоўныя рэчы, гэта ўсе мультымедыйныя сродкі, які там ужываюцца ў розных варыяцыях, у даступных і дзецям, і дарослым, і ёсць гэты пакой цішыні, дзе можна сядзець колькі хочаш і сфотаграфавацца. Сфотаграфавацца і атрымаць на сваю электронную пошту ўжо гэты здымак на фоне старога Даўгаўпілса. Але галоўнае, што там прыцягвае турыстаў з-за мяжы, гэта 6 арыгіналаў Ротка, якія дала сям'я на пэўны час для экспанавання. І гэта адзінае месца ў Усходняй Еўропе, дзе ўвогуле ёсць арыгіналы Ротка, на якія едуць, уся Еўропа едзе. Ну, з Амерыкі там асабліва сэнсу няма ехаць, таму што там у амерыканскіх музеях гэтых твораў гэтага мастака шмат. Але Еўропа ўся зараз у Даўгаўпілсе, нават не ў Рызе на гэты пункт. Так што, калі я думаю, што калі б у Віцебску была выставачная зала такога класа, то пры такіх прыхільных адносінах з боку сям'і можна было б размаўляць пра аналагічную сітуацыю, пра такі дэпазіт доўгатэрміновы і з нашчадкамі Шагала. І тады Віцебск бы зусім іншым жыццём напомніўся, на некалькі парадкаў вышэй колькасць турыстаў была б, і гэта, адпаведна, адбілася. Которые непасрэдна едуць як на радзіму Шагала. На радзіму Шагала. Дарэчы, тут ёсць ужо такая перліна неацэнная, незаменная. Гэта домік на Пакроўскай вуліцы. Гэта родныя сцены. Там асабліва ўжо нічога не зробіш. І там ужо такі паток ідзе, ну, дастатковы, ну, не тое, што дастаткова, ўжо вельмі такі шчыльны рэсурс. Я хочу сказаць, што калі выходны дзень, то там просто звычайнаму віцебляніну ўжо амаль што немагчыма прабіцца праз вось гэты паток турыстычных груп. Ёсць рэзерв такі у кожнага будынка, прапускная спасобнасць, колькі людзей можа прайсці фізічна проста праз гэты. І вось тут уже недзе блізка да мяжы, таму на гэта асабліва, ну, разлічваць не прыходзіцца. Калі б там быў, напрыклад, на пустыры побач з музеем зроблены нейкі турыстычны комплекс, тады ўжо можна было б, напрыклад, у 2-3 разы больш турыстаў прымаць, якія б там забаўляліся, глядзелі фільмы, пілі каву там і потым чакалі свае чаргі на гэта. А вось калі казаць пра нейкую рэканструкцыю ці з'яўленне нават новага музею ці што-небудзь вось такое новае і цікавае, каб прыцягнуць турыстаў, ці знойдзецца столькі матэрыялу, каб зрабіць нават цэлую экспазіцыю, каб гэта было... Што вы маеце на ўвазе пад матэрыяламі? Ну, я маю на ўвазе, што няма ніводнай нават тут яго карціны ў Віцебску. Ну, у Віцебску, я думаю, і не знойдзецца. І не знойдзецца. І не знойдзецца ніколі, нават пасля рэканструкцыі. Чым прывабіць? Ну, можна зрабіць інтэрактыўную экспазіцыю, але... Ну, ведаеце, калі в 91-м годзе пачыналася ўвогуле справа з музеем Шагала, то ўвогуле ў Віцебску не было ні тое, што ніводнай працы Шагала, ніводнай кніжкі пра Шагала. Нават самай простенькай такой, да? Нават так. А зараз у бібліятэцы... А зараз мы бачым кніжку Людмілы Хмельніцкай. І не адну. У дадзеным выпадку. У навуковай бібліятэцы музея Шагала ўжо зараз 6 тысяч выданняў пра Шагала. І ў калекцыі музея 300 арыгінальных графічных прац Шагала, якія таксама ўзяліся не з Віцебска, але яны ўзяліся, але яны з'явіліся. І проста, ну, трэба працягваць гэтую працу, і калі б тут... Ну, я кажу, што ўсё ж матэрыяльная база, гэта істотная вельмі. Гэта асноўная. З чаго ўсё Ну, пачынаецца? Асноўнае, напэўна, проста жаданне і добрыя такія намеры і гарадскіх уладаў, і адміністрацыі музея ўсё гэта рабіць. А вельмі істотная рэч — гэта матэрыяльная база, каб было куды. Таму што калі, напрыклад, заўтра нам з вами падораць вялікую алейную працу Шагала, то гэта будзе страшна. Таму што яе зараз захоўваць няма магчымасці. А вы аптыміст. Будзем вартаваць усім горадам па чарзе. Ідуць на яе. Ідуць. Ну вось, а яшчэ такое. Таму што, ну, пра творчасць Шагала можна самому даведацца, таму што шмат крыніц зараз, так, і інтэрнэт той жа, і ў бібліятэцы. Вось все роўна мы разумеем, што Шагал мастак своеасаблівы. Не кожны разумее, не кожны прымае. Ну, да? Нормально. Нават віцебляне, ну, которые могли б сказать, это наш Шагал, и все. Але ну, ёсць, скажем так, которые: я не разумею, что гэта, да? Гэта там не просто нейкі пейзаж, там лес, рака і ўсё. Там некаторы, можа, нават і такое сказать, там, мазня. Вось што вы звычайна кажаце такім людзям? Я потом скажу, что Ведаеце, што я раблю ў такіх выпадках. Пачынала сваю працу ў музеі Шагала і нават працавала з турыстамі на тэму Шагала яшчэ раней, на пачатку 90-х гадоў. Калі гэта імя мы і самі не добра ведалі. Не толькі імя, а творчасць гэту не надта добра ведалі, таму што не было адкуль, да, даведацца. І я просто за 17 гадоў працы ў музеі заўважыла такую рэч, вось гэту дынаміку змен адносінах да Шагала. Спачатку была тотальная амаль што публіка, якая прыходзіла і казала: «Мазня». Ведаеце, так я магу, маё дзіця так можа, а можа, яшчэ і лепш там. У мяне І ўсё. такіх дома во. Такі, да, такія людзі, якія былі, ну, можа быць, гэта нават і не іх віна. Я пры, напрыклад, так успрымала ўсё гэта, таму што, напрыклад, калі чалавек выхаваны на мастацтве сацыялістычнага рэалізму, то яму трудна, цяжка пераключыцца на гэтага над горадам лятаючага яўрэя ці там карову, якая пралятае ў аблоках, там недзе, Ды ці яшчэ і якая сіняя ці і сіняя, зялёная. Зялёная, ну, гэта зусім кашмар. Таму, ну, чалавек выхаваны і не хоча развівацца, не хоча разумець, што ёсць і зялёныя каровы, ёсць і сіні, розныя ёсць, і свет вялікі. Ведаеце, і тыя людзі, якія так лічаць так стабільна, непахісныя, яны больш у музеі не прыходзілі. А тыя, якія там задумаліся, што, можа быць, ёсць нешта іншае, апроч там Мішак Шышкіна, там ці раніцы ў сасновым лесе. І ім хацелася узнаць, ну што ж такога знаходзіць свет у гэтым мастаку з гэтым дзіўным там, ды яшчэ там, з майго горада там. Тыя прыходзілі у наступны раз, ужо маўчалі, прыходзілі ў трэці раз, ужо нешта так казалі: «А ну, тут ёсць нешта такое, тут трэба задумацца». І таму просто, ведаеце, калі зараз ідзе такі, а новае пакаленне, оно ўжо ўвогуле ўспрымае гэта нармальна, таму што поток інфармацыйны, які быў, якога не было ў Савецкім Саюзе, а зараз ён праз сеціва, на ім выхоўваюцца дзеці, на ім выхоўваюцца моладзь, яны ўжо разумеюць, што ёсць і абстрактнае мастацтва, ёсць і там і яны ўжо разумеюць, што і творы Роткі таго ж, і а Шагал дак ужо ўвогуле. Это зусім зразумела, это амаль што рэалізм, калі Так. параўнаць З з Маркам Роткам, Роткам. конечно. Так. Вось, так што свет мяняецца. І ў лепшы бок. Гэта, У дадзеным это радуе. выпадку Я, так. я просто скажу, что першапачаткова я таксама належу да той катэгорыі людзей, якія не ўспрымалі Шагала. Ну вось, да, што, ай, ну не мазня, конечно, але, ну, просто я не разумею, Але і ўсё. блізка да Да, гэтага. але тут галоўнае, што павінна быць жаданне зразумець, я думаю, у першую чаргу. Правильно. І просто мне, напрыклад, выпадкова трапілася ў кнігарні. Вось можна паглядзець, наколькі я яе зачытаў, таму што гэта амаль што настольная кніга моя, так, это аўтабіяграфічная «Моя жизнь», так, Марка Шагала. І калі я просто яшчэ ў кнігарні адкрыў вось так вокладку і просто некалькі радкоў прачытаў, я не змог адарвацца ўжо ў кнігарні, таму адразу забраў яе. І просто вось за вечар, ноч, колькі там было, за некалькі гадзін я яе прачытаў, і я зразумеў усё. пра Шагала. Творчасці. Так, і вось тады я ўжо зусім іншымі вачыма на яго паглядзеў і дагэтуль гляжу, і не магу наглядзецца дагэтуль, шчыра скажу. Таму я заўжды раю людзям, якія кажуць, што ён там не разумее, пачытайце спачатку. А потым яшчэ выпадкова зноў-такі знайшоў кнігу Бэлы Шагал на нейкім распродажы там за нейкія капейкі. І таксама высветлілася, што Бэла Шагал пісьменніца не горшая за Марка. І вот мы ўжо з Віктарам сёння размаўлялі пра тое, што вельмі паэтычная мова ў яе і вельмі цікава. Канешне, тут і пра габрэйскае жыццё, але таксама і пра іх адносіны з Маркам. Калі ўжо да кніг дайшлі, я ўжо выгаварыўся, так? Вы прынеслі з сабой кніжку пра Пэна і «Музыкальная жизнь Віцебска». Што гэта, адкуль? Вы гэта, ведаеце, гэта дзве кніжкі з першага пытання, з якога мы пачалі нашу размову. Калі пайшла размова пра тое, што трэба папулярызаваць сапраўдны Віцебск, той, які быў. І, можа быць, мы гэты Віцебск не вельмі добра яшчэ самі ведаем. І таму пры музеі Марка Шагала была заснавана такая серыя, вось тут яна пазначана на вокладцы, «Кніжная лавка дома Шагала». «Кніжная лавка дома Шагала». Да, і мы вырашылі, што ў ёй гэта кніжная лавка заснавана пры музеі Марка Шагала, і мы вырашылі, што ў ёй мы будзем друкаваць тэксты не толькі ты, якія тычацца непасрэдна самога Шагала, і, можа быць, не столькі тэксты вакол Шагала, колькі пра Віцебск, пра Віцебск, які мы не ведаем. І вось у гэтай першай кніжцы, якая выйшла ў 2013 годзе, змешчаны рукапіс «Музыкальнае жыццё Віцебска першай паловы, першай чвэрці 20 стагоддзя». Напісаў гэты тэкст таксама віцеблянін, ён музыказнаўца і сам музыкант, і ён сабраў усе звесткі пра тое, чым жыў Віцебск у музычнай сферы на пачатку стагоддзя, у той час, самы шагалаўскі час. Можа быць, не ўсе канцэрты, і дакладней, што не ўсе, можа быць, там 99 нават працэнтаў прайшлі міма Шагала, да? Ён быў малы, у яго было іншае жыццё, ён там іншае асяроддзе, іншая цікавасць, але на некаторыя з гэтых канцэртаў, безумоўна, хадзіла Бэла. І ўсё гэта ўплывала потым ўжо і на лёс, і на жыццё самога мастака. І другой кніжкай ў гэтай серыі, гэта ўжо выданне гэтага года, зборнік дакументаў пра Пэна. Ну, тут знакавая асоба, тут ужо асабліва казаць няма чаго. І я думаю, што гэта і хацелася б, каб яна, гэтая серыя працягвалася менавіта вось у гэтым рэчышчы, у гэтай плыні далей. Таксама, ну, канешне, мы будзем больш даведвацца не толькі пра Шагала, а Таму ўвогуле што пра гісторыю з горада. аднаго боку это і гісторыя горада, а з другога боку ўсё, што мы скажам пра Віцебск, мы ўсё скажам і пра Шагала, па сутнасці. Таму што калі зменяцца вось гэтыя адносіны Што да мы паселішча, і што ў нас не тая самая маставыя былі, вёска. брукаванка была, а не толькі І Дзвінскі мост, так, Да. дзе сустракаліся Да, Бэла з і Маркам. то і погляд на творчасць мастака зменіцца таксама. Ужо не ў нас, таму што мы ў гэтых рэаліях, вось дзякуючы Віктару Барысенкаву, мы ўжо Але хаця б арыентуемся. нашчадкі ўжо далей мы будзем гэта аддаваць. Дарэчы, я хочу тут прыгадаць, калі ёсць яшчэ час. Ось ужо паказваюць, што, на жаль, Няма. не, на жаль, няма. Шкада, я хацела расказаць. Я просто думаю, што гэта добрая нагода зноў сустрэцца яшчэ, Калі і я думаю, што пра Шагала можна бясконца Это нам, правда. размаўляць і размаўляць. Дзякую вам, Людмила Владимировна, што прыйшлі, знайшлі час. Як Віктор, жадаю плёну у працы, новых звестак і каб Шагала больш людзей зразумелі і прынялі і паўсюль казалі, што я вось з радзімы Шагала таксама. Але усяго вам добрага, але не сыходзьце нікуды. У нас Шагал сур'ёзны мастак, але таксама і з гумарам у яго было ўсё добра. І у нас у чалавека, з якім усё выдатна з гумарам ёсць, гэта Александр Карэнман. Давайте разам паглядзім «Патрапь у тэлек». Всем привет! Сегодня начинается День города. Почему он начинается? Потому что продолжаться он будет целых 3 дня. Вот такой вот праздник. Вот такой вот день рождения для Витебска. А что вы хотели? 1043 года! Ура! Здесь уже поют, здесь уже танцуют. Мы решили выйти пообщаться с людьми на тему праздника. Пойдемте. Сколько лет исполняется Витебску? 974 минус 2, 0,17. Правильно, 1043 года. Спасибо. Слушайте, скульптура появилась старику Хоттабычу. Да, как вы думаете, почему? Потому что автор Хоттабыча в Витебске родился. Сколько исполняется Витебску? Не знаем. Что такое? 1043 года. 1043 года. Это же я сказал. А вы из Витебска? Да. Сколько лет городу? Не задавайте мне такие вопросы. Как вы думаете, почему в городе Витебске скульптура старику Хоттабычу? Какие варианты? Давайте догадаемся. Хороший персонаж. Хороший персонаж. Может быть, он жил в городе в нашем? Ну, да, скорее всего. Почему? Он старый? Хоттабыч? Да. Это же сказочный персонаж. Почему Хоттабыч, как вы думаете? Не знаю, честно. Давайте я долго догадаемся. думала, догадаемся. Ну, может, как-то с автором связано. Был в Витебске проездом. Жил, родился в Витебске. Да, Лазарь Лагин родился в Витебске, все верно. Сколько Витебску в этом году? Ух ты, сложный вопрос. Почему вы такие красивые, расскажите? У нас свадьба. А я свидетельница. У вас у двоих свадьба или... Жениха не могу. А, вот жених наш. А почему он без костюма? Жарко на улице. Вы жених? Да. А вы невеста? Слушайте, ну вы крутые вообще. Очень прикольно, что вы не в стандартных костюмах. Это очень круто. Ребят, сегодня так совпало, что еще и День города. Вы специально выбирали дату? Да, специально. Чтобы сэкономить на салюте. Да. Вопрос очень, очень сложный. Мало кто знает на него ответ. Сколько лет городу Витебску? 1043. Е! Победа! Первый человек, кто ответил. А вот есть какая-то песня о Витебске, которую вы поете? Вот Да. я знаю, что о Беларуси много. Беларусь, Беларусь, ты моя любимая Беларусь, и так далее, и так далее. А вот о Витебске есть? Витебск, вот что Витебск. Нет, сегодня просто День города. Нету, наверное, да? Сейчас. Все, на следующий День города готовьте песню о Витебске. Почему ты такой нарядный? Свадьба моей сестры. Слушай, я подумал, что у тебя свадьба, честно. Я тебе предлагаю такую схему. Пока ты в таком крутом костюме, с такой крутой прической. Ты же не каждый день так ходишь? Нет. Найти невесту и жениться. Вы сегодня можете увести всех женихов с моста Пушкина, понимаете? Вы поете? Да. А про что песня? У нас много песен. Вот есть про Витебск песня? А про Гомель есть? Нет. Про Воронеж? Нет. А про что? Про любовь, что ли? Нет. Про солнечный город, это ж про Витебск, ё-моё. Любимый родной, где б не бывали, спешим мы домой. Здесь мама и папа, здесь не на земле. Тебя с каждым годом мы любим сильнее. Мне показалось, что вы немножко похожи на Ленина по форме одежды. Да, есть немножко. Вы фанат его? Да. Потому что он был великим продолжателем марксистских идей. Почему в Витебске на дне города такая замечательная делегация из Ханты-Мансийска? Почему? Все потому, что мы не только из Ханты-Мансийского округа, там есть много районов. Есть один такой район, который называется Белоярский район. Он очень небольшой, и им руководит Маненков Сергей Петрович, который родом из города Витебска. И с прошлого года наши города являются городами-побратимами. Поэтому второй год мы уже приезжаем к вам на День города. И с нетерпением ждем вас у нас. Наши не приехали еще? Еще не приехали, конечно. Так, быстро, быстро все в Югру. Вот так вот круто на дне города. У нас сегодня здесь очень много интересных, странных людей. Хотя, возможно, их вижу только я, после того, как попробовал ханты-мансийский кедровый орех. Но, тем не менее, я всех призываю отметить этот праздник. 1043 года городу. Ура! Ура! На сегодня все. Пока! Ну, вось усё ж такі Александр Крэнман умее знайсці сяброў паўсюль. І жирафу. Так? І жирафа, і вось гэта таксама тое, што там было побач. Добра. Іван, ну як вось ты Шагалам, скажем так, пранікся? Буду працягваць. Будзем працягваць. Таму што гэта не апошні эфір, я ведаю. Конечно, так, будзе яшчэ. Безумоўна. На гэтым сёння ўсё, я думаю, так. Традыцыйна зычым вам шчасця, здароўя, кахання, а для вас выступае вучаніца 33-й сярэдняй школы Юлія Плотнікава. Сустракайце. Пакуль пабачымся. Пакуль. Народилась я у Беларуси, в старожитной сторонце живу. Там ложа на узвыше сумуе, старый замок глядит синяву. Там ложа на узвыше сумуе, старый замок глядит синяву. Я дзяўчыначка, беларусачка, у вачах маіх сінь васількоў. Я дзяўчыначка, беларусачка, шаўкавісты вянок валасоў. Я дзяўчыначка, беларусачка, сэрца дзе дабрыня і любоў. Тут дзяцінства ўсё мне знаёма, сцежка кожная, кожны лясок. Светіць сонца бацькоўскага дома, дзе паветра гаючы глыток. Светіць сонца бацькоўскага дома, дзе паветра гаючы глыток. Я дзяўчыначка, беларусачка, у вачах маіх сінь васількоў. Я дзяўчыначка, беларусачка, шаўкавісты вянок валасоў. Я дзяўчыначка, беларусачка, сэрца дзе дабрыня і любоў. Народилась я ў Беларусі, я айчыне пра шчасце спяю. Дзе не буду, сюды я вярнуся, па душу і па песню сваю. Дзе не буду, сюды я вярнуся, па душу і па песню сваю. Я дзяўчыначка, беларусачка, у вачах маіх сінь васількоў. Я дзяўчыначка, беларусачка, шаўкавісты вянок валасоў. Я дзяўчыначка, беларусачка, сэрца дзе дабрыня і любоў.